Пасля гэтага быў дзень святочны ў юдэяў, і прыйшоў Ісус у Єрусалім. А ў Єрусаліме ёсць ля авечай брамы купальня, якая па-гебрайску завецца Быцата, якая мае 5 прысенкаў. У іх ляжала шмат хворых, сляпых, кульгавых, сохлых, якія чакалі руху вады. Бо анёл Господаў час ад часу сыходзіў у купальню і каламуціў ваду. І хто першы па ўскаламучванні вады ўваходзіў, той аздараўляўся, якой бы хваробай не быў апанаваны. І быў там адзін чалавек, які хварэў 38 гадоў. Калі Ісус убачыў, што той ляжыць, ды даведаўся, што ён ужо доўгі час хварэе, спытаўся ў яго: «Ці хочаш быць здаровы?» Хворы адказаў яму: «Господі, не маю чалавека, каб мяне ўкінуў у купальню, калі ўзварухнецца вада, бо калі я сам прыходжу, хто іншы перада мною ўваходзіць?» Кажа яму Ісус: «Падыміся, вазьмі ляжак свой і хадзі». І адразу стаў здаровым чалавек і ўзяў ляжак свой і хадзіў, а была субота ў гэты дзень. Дык казалі юдэі таму, хто аздаравіўся: «Сёння субота, нельга табе насіць ляжак твой». А ён адказаў ім: «Той, хто аздаравіў мяне, сказаў мне: вазьмі ляжак свой ды хадзі». Дык пыталі ў яго: «Што гэта за чалавек, які табе сказаў: вазьмі ляжак твой і хадзі?» А той, хто быў аздароўлены, не ведаў, хто гэта быў, бо Ісус адышоўся ад людзей, што сабраліся ў тым месцы. Потым напаткаў яго Ісус у святыні і сказаў яму: «Вось ты паздаравеў, ужо болей не грашы, каб не здарылася табе што горшае». Пайшоў той чалавек і паведаміў юдэям, што Ісус гэта той, хто зрабіў яго здаровым. Таму пераследавалі юдэі Ісуса і шукалі, каб яго забіць, бо ён рабіў такое ў суботу. Але Ісус адказаў ім: «Айцец мой дагэтуль робіць так, і я раблю». Дзеля таго тым больш шукалі юдэі, як забіць яго, бо не толькі парушаў суботу, але і Бога называў айцом сваім, раўняючы сябе да Бога. І вось адказаў ім Ісус і сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, сын не можа нічога зрабіць сам ад сябе, але толькі тое, што бачыць, як айцец робіць, бо што ён робіць, тое таксама сын робіць. Бо айцец любіць сына і паказвае яму ўсё, што сам робіць, і яшчэ большае за гэта пакажа яму справы, каб вы дзівіліся. Бо як айцец уваскрашае памёршых і ажыўляе, так і сын, каго хоча, ажыўляе». Бо айцец нікога не судзіць, але ўвесь суд перадаў сыну, каб усе шанавалі сына, як шануюць айца. Хто не шануе сына, не шануе таксама айца, які паслаў яго. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто слухае маё слова ды верыць таму, хто мяне паслаў,
мае жыццё вечнае, ды не ідзе на суд, але ад смерці пераходзіць да жыцця. Сапраўды, сапраўды кажу вам, надыходзіць час, ды нават ужо надышоў, калі мёртвыя пачуюць голас Сына Божага, і тыя, што пачуюць, жыць будуць. Бо як Айцец мае жыццё сам у сабе, так і Сыну даў мець жыццё у сабе самім. Ды даў яму ўладу судзіць, бо ён Сын чалавечы. Не дзівіцеся таму, бо надыходзіць гадзіна, у якую ўсе, што ў магілах, пачуюць голас яго, і тыя, што добра рабілі, пойдуць да ўваскрашэння жыцця, а тыя, што блага рабілі, да ўваскрашэння суда. Сам ад сябе я нічога не магу рабіць. Суджу так, як чую, ды суд мой справядлівы, бо не шукаю маёй волі, але волі таго, хто мяне паслаў. Калі я сам сведчу аб сабе, сведчанне маё непраўдзівае. Ёсць іншы, хто сведчыць пра мяне, і я ведаю, што праўдзівае сведчанне, якім ён сведчыць пра мяне. Вы пасылалі да Яна, і ён засведчыў аб праўдзе. Але я не ад чалавека прымаю сведчанне, а кажу гэта, каб вы былі збаўлены. Ён быў свяцільняй, якая гарыць і свеціць, але вы толькі хвілінку захацелі пацешыцца святлом яго. Але я маю сведчанне большае за Яна. Вось справы, якія мне Айцец даручыў, каб я выканаў іх. Самі справы, якія я раблю, сведчаць пра мяне, што Айцец паслаў мяне. Ды і Айцец, які мяне паслаў, засведчыў пра мяне. Але вы голасу яго ніколі не чулі, і аблічча яго не бачылі, і слова яго не маеце ў сабе трывала, бо вы не верыце таму, каго ён паслаў. Разгледзьце пісанні, бо вы думаеце, што маеце ў іх жыццё вечнае, а яны даюць сведчанне пра мяне. Але вы не хочаце ісці да мяне, каб мець жыццё. Славы ад людзей не прымаю. Але вас я спазнаў, што любові да Бога не маеце ў сабе. Я прыйшоў у імя Айца майго, і вы не прымаеце мяне. А калі б хто іншы прыйшоў у сваё імя, таго прымеце. Як жа можаце верыць вы, што хвалу прымаеце адзін ад другога, а хвалы, што ад адзінага Бога, не шукаеце? Не думайце, што я вас буду вінаваціць перад Айцом. Ёсць той, хто будзе вінаваціць вас. Маісей, на якога вы спадзяецеся. Бо каб вы верылі Маісею, дык уверылі б вы і мне, бо ён пра мяне пісаў. Але калі вы пісанням яго не верыце, дык як жа уверыце словам маім?